У нас уже сябры 1 лістапада, і вось аглядаю вулік. Крыху уже часто не залажу. І што я бачу? Прыкметы таго, што тут засялілася мыша. Вось глядзіце. І паціху есть моих пчелок. Вон сябры. І відаць, пролезла яна все ж таки вось тут. Здаецца, не так широка, але ёй хапіла. Невялікая. Ну, тут мы поставим металлічныя, але зараз мы будем закладывать вось гэта унутр, каб яна там паснедала ці павячэрала і замуміфікавалася, бо гэта у нас з муміфікантам. А вось такая вось сітуацыя. Так я ўжо рабіў, вынік быў добры, і сям'я моя добра перазімавала. Пчолам тут нядобра з гэтай мышанай, яна іх пакрыху жрэ. На жаль. Я тут хвост бачыў, яе між рамак, але яна кудысьці уцякла ад мяне, не паспеў яе зафільмаваць. Все, кладзем, не хвалюемся. Яна гэта з'есць і адкінецца. Тут недзе заб'ецца зверху, ці не ведаю, на вуліцу пабяжыць, толькі каб каты мае не атруціліся. Так, у гэтым вуліку таксама ёсць прыкметы наведвання мышкі. Таму тут мы тыя ж самыя захады зробім. З клубам все добра. З клубам все добра, вунь ён тусуецца. Не буду іх трывожыць, яны там пад плёнкай. Каб вуглекіслы газ не выходзіў, каб ім добра спалося. Так, сюды таксама закладваем і будзем глядзець, як там пойдзе, кантраляваць. А вось, гэта бывае, сябры, нічога страшнага. Все вырашым. Так, у трэцім вулі з 11 такая картина. Самі справіліся. Малайцы, все по-прыроднаму. Я крыху спазніўся, відаць, на некалькі дзён, і не паставіў такую жалезную. Яна вось забралася, і яе там кокнули самі. Малайцы абараняюцца.